Пачынаем. Вітаю вас, шаноўныя гледачы. Вы на канале Радыё Рацыя. Мы вельмі спадзяваліся, што гэты стрым першы ў нашай гісторыі. Ён будзе таксама на канале Пара. Але все спецслужбы свету працуюць супраць канала Пара і Радыё Рацыя. І пакуль што не на ўсіх каналах ідзе гэтая трансляцыя. Госці гэтага выпуску — аналітык, грамадскі дзеяч Сергей Бульба. Прывітанне. І Яўген Казакевіч. Вітаю. Ну, я больше не гость, а больше коллега, там мы будем двоих пытаний Сергею задавать. Калега з іншага горада. І таксама аналітык. Светлыя мазгі беларускага медыаполя. Значыцца, Сергею, ну, мне заўжды падаецца, што нейкая перадапакаліптычная сітуацыя, то падземныя штуршкі, то камета на Беларусь ляціць, то ядзерныя выбухі. Ну, што-то такое цікавае адбываецца, што на прайшоўшым тыдні абмяркоўвалі законапраект, які хутка прымуць, об изменении законов по вопросам прохождения военной службы. В Республике Беларусь замежники будут служить у лукашенковских войсках официально. Кого яны там будут набирать? Москалёў будут набирать. Для чего это? Вот официальный статус замежники у белорусским войску. Что не так? У чым? Что это означает увогуле? Ну, в прынцыпе, магло быць кожная краіна, паважная краіна, мае ў сябе нейкі аналаг французскага замежнага легіёну. Скажем так, спадзявацца, што Беларусь абзавялася такімі грашыма і самае галоўнае неабходнасцю утрымання такога вот спецыялізаванага падраздзялення, ну, мы бачым, што ні першае, ні другое не адпавядае рэчаіснасці. Таму як бы разлічваць тое, што, напрыклад, былыя байцы, усе дзікія гусі пераляцяць як бы так у Беларусь, як бы так, ну, спадзяванняў ніякіх, таму што, ну, карміць не так будуць добра, як это звычайна робяць у іншых еўрапейскіх краінах. Таму застаецца толькі адзін варыянт. Напэўна, я так разумею, што расійская агентура, што называецца, ўжо тэрмін дзеяння сыходзіць. Вот глядзіце, вот я так разумею, што вельмі важна для Расіі, каб той же Вальфович ці той же Карпенков на сённяшні дзень захоўвалі свае этой пасады. Бо калі вот заўтра, напрыклад, увосень здымуць Карпенкова, і што? То бок ён для беларускіх сілавых структур будзе ўжо быўшы, усё. То бок напрамую ён кіраваць як бы так непасрэдна чымсьці не зможа. То бок глядзіце, у нас жа ж военная контрразведка, яна традыцыйна ў Беларусі, яна належыць як бы ўсходняму суседу. Мы зазнавалі як бы так па лініі і беларускага згуртавання вайскоўцаў белага легіёну, зазнавалі колькі звальненняў менавіта па загаду ВКР. Яны не зважалі ні на што, яны зважалі толькі на, скажем так, внутраны змест чалавека. Калі чалавек праяўляў сябе як беларусацэнтрычны, ці агулам это чалавек, які быў схільны да самастойнага прыняцця рашэння, іх проста звальнялі, нягледзячы на тое, што яны не мелі ніякіх ні спагнанняў, нічога. То бок адначасова пакідаюць алкаголікаў, даруйце, за якім там куча ўсялякіх хвастоў, што называецца. Але ж пры гэтым, і у якога куча спагнанняў і ўсяго, але ж пры гэтым як бы вот чалавека, якому ты было 39 гадоў, генерал-майор, яго проста выпіхваюць і звальняюць. Ну што это? То бок у нас вот эта селекция России в белорусских силовых структурах, она ідзе уже целое поколение. И разумеете, вот тое, что наросло, тое, что российское, то засталося с конца 90-х, с развала Советского Союза, яно фактично уже дослуживае до пенсійнага ўзросту, и яны могуць не настолькі уплываць, наколькі это России бы хотелося, заставшися, скажем так, бывшими. И тому, на мое разуменне, якраз вот и робіцца эта змена в этом законодаўстве для того, каб прусакі маглі на любыя пасады прапаноўваць свае кандыдатуры. Вот у чым небяспека, разумееце? У свой час, глядзіце, калі вагнераўцы засталіся на тэрыторыі Беларусі, пагаворвалі, што недзе каля 1000 спачатку засталося, але ж потым, як бы так, пасля таго, як іх вагнераўскіх інструктароў паўстаўлялі ва ўсе беларускія сілавыя структуры, што ў МУС, што ўнутраныя войскі, што Міністэрства абароны, іх колькасць значна зменшылі да менавіта вот тых спецоў, якіх рэальна ў Беларусі няма.
То бок рэальна іх засталося колькі соцень. Пагаворваюць, што яны атрымалі пашпарты легалізацыі, то бок не нармальнае беларускае грамадзянства, а менавіта пашпарты легалізацыі. То бок да, яны з беларускім пашпартам, але это асобная серыя, каму трэба, каб разумелі, што это не грамадзяне. Ну. І вот зараз, калі ўсё ж такі, калі дазволяць замежнікам служыць, то я бачу это толькі цікаўнасць, скажем так, для расійскіх спецслужбаў, не больш ні для каго. Ну не поедут до нас, даруйте, ни брытанскія эсасаўцы не поедуць, ни польскі грум нават не поедзе. То бок Коллеги, я выбачаюся. чисто для России. Да, у нас узнікла праблема, на жаль. Путин прочухаў, што у нас стрым, і Сергея Бульба рубанули. Вот Рубанули праз спадарожнікавыя здымкі. Я сам с собой говорю, да? Ну, магчыма, сам з сабой. Калі што, мы маем пэўныя таблеткі. Ну, ничто подвис, да, подвис Сергей, але 70 человек в онлайне, нормально набирается, зараз може адвісне. А вот, з'явіўся, все, хлопцы, мы знову эфиры. Мы ў эфіры, так? Так. Ну што ж, Сергей, можаш яшчэ раз коротенько, все-таки, для таких людзей, якія любяць вот выжимкі кароткія, што, для чаго это змена закона? Бульбяны легіён у Беларусі будуць ствараць на манер французскага, да? Ці не? Што такое? Што это для наших людзей значыць? Людзям нашим... Ні грошаў, ні неабходнасці ў такім падраздзяленні, як замежны легіён. Таму хутчэй за ўсё это робіцца па тое, каб расіяне змаглі як бы так на любых пасадах заязджаць у Беларусь і служыць у беларускіх сілавых структурах. Я асцерагаюся, што это так. Паўтаруся, тая агентура расійская, якая заставалася з канца 90-х, яна ўжо выйшаў тэрмін годнасці, што называецца. То бок ім ужо пара на пенсію, і для России як бы так аднаўленне становіцца значна больш складаным. Таму вот прынялі такую паправачку до закона, якая будзе даваць магчымасць русакам пераязджаць у Беларусь і, не мяняючы грамадзянства, служыць быццам бы вот Беларусі. Сергей, слухайте, а вось давайте до наступной темы перейдем. Усе мы чакалі, што ў бліжэйшыя тыдні прыедзе кол у Беларусь і будзе чарговая хваля вызваленняў, бо там літаральна месяц таму нам паведамлялася, што ён павінны прыехаць там праз 2-3 тыдні, але яго ўсё ж таки няма. Ці значыць гэта тое, што зараз вось праз гэты месяц, да, столькі падзей адбылося, што Лукашенко становіцца проста нецікавы ЗША і Трампу, ён ужо проста не патрэбны, і таму, на жаль, нам, магчыма, прыйдзецца яшчэ пачакаць вызвалення у першую чаргу палітвязняў, бо гэта як бы адно з самых важных, мне падаецца, каб людзі былі на свабодзе. Ці важна зараз Лукашенко? Можна я вставлю 5 копеек Сергею? Вельмі цікавая ситуация, да, вот наконт ЗША Евген спытаўся. Ну, быў прыезд этого китайца ў Беларусь, так, намеснік Сі Цзіньпіна. Хэн Джэн, ці як яго там, неважна, я ў іх блытаюся. Вельмі холодны прыём ягоны быў. Ну, відавочна, па карцінцы не было пышнага прыёму высокага бонзы з Китая. Калі б у іх было кепска са Злучанымі Штатамі Амерыкі, кітайцаў сустракалі больш пышна. Я вельмі спадзяюся, што гледачы гэтага стрыма чуюць Сергея Бульбу, хаця бы ягоны голас. Уявіце сабе, што вы ў пачатку 20-го стагоддзя альбо ў сярэдзіне, што ёсць толькі радыё, і вось светлы голас, які пранзіць сэрцы і розумы беларусаў. Сергею, што наконт вот адносінаў з ЗША і Кітаем? Что зараз яны цікнуць на літу, ці это самае прыгразяць Польшчы, і адразу адкрыецца транзіт для беларускай калія. Мы бачым, нічого з гэтага не спрацавала і не адбылося. Таму, у прынцыпе,
звычайна вот такія вот сустрэчы сур'ёзнага ўзроўню яны адбываюцца пасля таго, калі ўзгоднена хаця б 85%, што называецца драфт. Тое, што бакі абмяркоўваюць, і тое, што потым будзе нам прыпаднесена як вялікае дасягненне. Глядзіце. Ну, ён спачатку заехаў на эканамічны форум у Пецярбург, потым апынуўся ў Менску, ці ён заскочыў пазапланава, ці это было ў планах. Ну, не выглядала гэта ж як планавы прыём. А што, ў чым справа? Чаму важны бонза кітайскі, адзін з самых уплывовых людзей свету, прыляцеў у Беларусь, у чым пытанне? Для чаго, які быў сэнс? В чым яны так зацікаўленыя? Што будзе з намі? Ну, я думаю, што Беларусь больш важная, чым многім падаецца. Паглядзеўшы, колькі кітайскіх машын з'яўляецца нават у Польшчы, всякія MG, Байк, там ну, шмат розных машын, Біджинг, дарэчы, і Джілі, і Чэры. Все это масава прадаецца. Кітайская экспансія у бок еўразвяза цудоўна працуе, аўтобусы Ютонг. І вот это вот горлышко пляшкі для Китая вельмі важнае, а можа быць не толькі яно. А можа быць і тое, што вялікая здзелка Лукашэнкі з ЗША, ну это вот яшчэ адна краіна Беларусь, якую Кітай можа страціць. І напэўна і ЗША, каб Лукашенко менш з кітайцамі стаў сябраваць, гатовы многа заплаціць. Яўген, ты адчуваеш што-небудзь такое, што вот зараз у гэты момант, калі і навін няма, і здавалася б нічога не адбываецца, што вось яно холоднае лето 2026, як холоднае лето 53-го. Что-то тут намячаецца. Слухай, ну 100%, штосьці ідзе, перамовы нейкія ідуць, яны ўсе закрыты, інфармацыі ніякай, ну, 100% мы мець не можем толькі там, да, нешта думаць, надумываць, канспіралогія наша любімая. Але я думаю, што перамовы, нейкія дамоўленасці, сустрэчы, яны ідуць. Ты ж памятаеш, што на мінулым тыдні і французскі прадстаўнік выведкі быў у Менску, сустракаўся з Лукашэнкам. Ідуць, ідзе нейкі рух. У які бок гэта ўсё рухаецца, дакладна мы сказаць не можам, бо ў нас няма, на жаль, такой інфармацыі інсайдерскай. Можам толькі рабіць нейкія вывады, да, аналітычныя, глядзець навіны з іншых краінаў, што там адбываецца, хто куды прылятае, пра што яны могуць размаўляць. Рух ідзе, дакладна. І тут галоўнае пытанне, да чаго гэта ўсё прыйдзе і чаго чакаць нам, простым беларусам, людзям, которые знаходзяцца зараз за межамі Беларусі, якія знаходзяцца галоўныя на тэрыторыі Беларусі, бо ім, як мне падаецца, нашмат складаней. Ну, сябры, горш быць не можа, чым было. Ну, можа быць там ядзерны апакаліпсіс там і гэтак далей, але самае горшае... Вайну будзе горш, конечно. Не, будзе. но я думаю, что это французы на Лукашенко выходзяць, амерыканцы вядуць нейкую тонкую гульню, нічога не паведамляецца. Кітайцы прыехалі і з кіслай мордай сядзеў не просто так. Что-то там вот у бок захада схіляюцца шалі, у мяне такое ўражанне. І нічога Расія не можа з Лукашенком. Так, Сергей?
Ну так. То есть нейкія пернікі Лукашэнку ж прапаноўвалі. Можа быць, там не ведаю, варыянт разам, што вот нейкі альянс здарыўся Вашынгтон, Масква, Менск пры дапамозе Мазепіна, каб пастаўляць, дарэчы, калій беларускі, падмяняючы сертыфікаты на сертыфікаты Уралкалія. И это все в Америку заменять беларускім каліем, значыцца канадскі. Вот яны ж хочуць там залежнасці пазбавіцца ад канадскага калія ў Злучаных Штатаў Амерыкі. Альбо наадварот, все робіцца для таго, каб адцягваць Беларусь ад Расіі. І это добрая для нас навіна. Таму што Расіі, напэўна, прыйдзе крышка. Вот я гляжу просто на прайшоўшы тыдзень, канешне, много прапаганды, але Фламінга ўжо за 600 кіламетраў ад межаў Украіны паразіў Чабаксарах нейкую цэль. Далей пераразаюць лагістыку арміі РФ у Херсонскай вобласці і ў Крыме. Ледзьве не што Крым, зноў размовы, што Крым ва Ўкраіну вернецца. Ну, расіяне рэальна выюць. Страшваюць больш тэрыторый, чым захопліваюць. Удары по нафтозаводах. Слухайте, это ж просто анекдот. Это вот Яўген рабіў ролик у TikTok-канал «Радыё Рацыя». Беларусь стала фактычна экспарцёрам нумар 1 бензину ў Расію. Расію называлі вялікай бензакалонкай, а Беларусь там ці нумар 1, ці адзін з галоўных экспарцёраў бензину ў Евген, Расію. да я удакладню для наших гледачоў, каб не было там розных думак. Беларусь у Беларусь можа рабіць за год каля 4 мільёнаў тонн бензіна. Расіі трэба больш за 40 мільёнаў. То бок калі Беларусь нават не будзе карыстацца сваім бензінам, а ўвесь аддаваць на Расію, на менш чым 10% толькі закрые патрэб Расіі. Таму Беларусь не выратуе Расію ад гэтай бяды. Гэта 100%. Ну я разумею, но мне цікава. Сказаць, што з тых 20 мільёнаў, якія звычайна Беларусь апрацоўвае ў сябе, это разам 2 мільёны сваёй, гомельскай, рэчыцкай, 18 мільёнаў это звычайна расійская, то бок выхад фракцыі менавіта вот бензіна толькі 40%, нават менш. Каля 4 мільёнаў тонн, так, за год. Цікава. Ну мы не нафтавікі. Можа быць, хтосьці разбіраецца, напішыце ў каментарах, калі гэты стрым ідзе. Ну, Сергей, я правильно разумею, што пачынаецца нейкі пералом у вайне? Зноўку загаварылі пра пералом упершыню з контрнаступа 23 года, які быў неўдалы. Як мы і прагназавалі, што красавік 26 года пасля красавіка, но сітуацыя пачне мяняцца. Яна робіцца паганай для Расіі. А я тады это агучыў на Еўрарадыё, тады здзіўлены журналіст на мяне паглядзеў, што да ну як так можа быць. Я кажу, а паглядзіце, яны паслядоўна выбіваюць увесь флот і всю супрацьпаветраную абарону. То бок это пачалося яшчэ вот летась. І зараз вот толькі это пачынае як бы так рэальныя плады свае прыносіць. Таму это канцэпт, які рэалізуецца на сённяшні дзень. Тое, чаго дабілася Украіна. Разумееце, з часоў Наполеона, як бы так, што да Наполеона, што пасля лічылася, што Расію немагчыма заваяваць, таму што яна мае агромную вялізную тэрыторыю. А зараз вот у сувязі са зменай логікі вайны, са з'яўленнем усёй этой малой жамяры, этой малой авіяцыі, дронаў, БПЛА, усяго астатняга, это наадварот для Расіі робіцца вот эта агромная тэрыторыя, яна робіцца рэальным праклёнам. Таму што упільнаваць такую агромную тэрыторыю, ну это мала рэальна. Я не ведаю, колькі, да і больш таго, глядзіце, у прынцыпе, несупаставімая кошт ракеты, зенітна-ракетнага комплекса, напрыклад, ну, я не ведаю, таго С-400, нават С-300 ў параўнанні з якім-небудзь аналагам, украінскім аналагам «Шахеда». Это, конечно, не такая великая розница, як паміж Пэтрыётам, ракеты Пэтрыёта, якія каштуюць там по мільёну, да, якія выдаткоўваюць якраз на тое, каб збіць іранскія шахеды, да. Але ж пры гэтым, як бы так, логіка, вот тут тая самая логіка. Што зараз
Да не тое, што слухайце, 23 і 26 вот зараз это дзве абсалютна розныя вайны. А ўсе нашыя сілавікі, яны еўрапейскія, і ў тым ліку і беларускія нашыя, і расіяне раней, яны былі падрыхтаваны да вайны мінулага стагоддзя. Усе падручнікі, ўсё, што вывучалася, это па досведу якраз мінулага стагоддзя. Зараз Украіна як бы так з дапамогай Еўропы і ўсяго як бы так свету, яна цалкам мяняе карціну вайны. Усю логіку вайны мяняе. Сергей, я вось хацеў запытаць у вас, як у ваеннага эксперта, да, вось сёння Броўдзі заявіў, мадзяр, што Крым ізалюем на бліжэйшай будучыні. І па словах Роберта Броўдзі, галоўная мэта цяперашняй стратэгіі гэта стварыць умовы, пры якіх знаходжанне расійскіх вайскоўцаў і супрацоўнікаў абароннай сферы ў Крыме і на іншых акупаваных тэрыторыях стане надзвычай складаным. І вось узнікае пытанне: выбілі флот, зараз перабіваюць дарогі, зараз вывелі Чангарскі мост, по-мойму, так? Ён так называецца. І па ім рух зараз таксама немагчымы. Што далей? Гэта будзе нейкая дэсантная аперацыя па вызваленню паўвострава? Альбо, на вашу думку, што могуць прыдумаць кіраўніцтва ЗСУ? Паступовае вызваленне Крыма. Дэсантнай аперацыі тут не будзе. Тут хутчэй за ўсё гэтыя войскі самі, калі перапыніць усе варыянты, скажем так, як то па-украінску, пастачання і, скажем так, ваеннага ўсяго, што трэба, і паліва ўсяго, і нават проста банальнай ежы, якая ішла раней з Расіі, то, ў прынцыпе, это прывядзе да таго, што Крым сам дастанецца. Крым сам агаладаўшы, ён папросіцца сам у Расію і сам выгане. Калісьці памятаеце, это Магілёўскае паўстанне, Леонович Порань, да? Вот калі вот эти москалі дасталі до такой ступені, што магілёўцы самі іх пагналі. Так вот тут, я так разумею, што ў першую чаргу якраз разлік на тое, што як бы, ну, вот агаладаўшыя крымчане самі пагонях гэтых самых москалёў, да. То бок, Вот это атрымоўваецца, Сергей, зараз атрымоўваецца так, што украінцы зараз дзейнічаюць па тактыцы Пуціна, так, які раней біў па электрастанцыям, каб не было цяпла, не было вады, электрычнасці ва ўкраінцаў, каб яны выйшлі на вуліцы, так, і скінулі прэзідэнта. А зараз наадварот атрымоўваецца. Украінцы робяць так, каб самі людзі, якія жывуць на акупаваных тэрыторыях і на тэрыторыі Расіі, самі сказалі: дык а што гэта адбываецца? А што это вайна? Як так? Мы так не хочам. Нам трэба, каб было як раней. Коллеги, возьмут Крым украинцы, вернутся. Будут там падзеі в этом Крыме, а что пашнецца у нас? Як это на Беларусь паўплывае? Ну, калі пачнуць дэстабілізоўвацца там у Расіі, не будзе асабліва Лукашэнку кім падтрымаць, што Украіна, краіны Захада не скарыстаюць эту сітуацыю, ну, не паспрабуюць правесці аперацыю. Думаете? Вот просто у нас вышло на рации интервью с Фельштинским. Юрий Фельштинский, американскі гісторык, які вельмі цікавіцца Беларусю, і ён кажа, што самы просты лагічны спосаб паслабіць Расію, зрабіць, каб Расія прайграла в этой вайне, прыбраць Лукашэнку насамрэч. Все. Выбіць Беларусь з расійскай арбіты. Ну, это лагічна. Думаюць пра гэтыя сцэнары ці не? Ці Лукашенко пры дапамозе сатаны, я не ведаю, там просто всіх абкрушвае і сапраўды з'яўляецца палітычным цяжкавагавіком. Ну, думаюць, сярэднія афіцеры думаюць, палкоўнікі думаюць, але ж не вышэй. Таму што, глядзіце, Украіна заходзіць зараз у інфармацыйнае поле і, ў прынцыпе, дасягае, скажем так, поспеху ў тым плане, што ўся Еўропа, увесь свет падтрымлівае, у першую чаргу, таму што Украіна выступае ў ролі ахвяры. Вот якраз калі Украіна пераходзіць мяжу Беларусі, то Украіна губляе вот эту вот сакральную ахвярнасць, што называецца. То бок, калі б мы з вами бачылі зараз хвалю, скажем так, масіраванага тлумачэння, менавіта вот ІПСО праводзілася Украінай, што Украіна цалкам мае права зайти на беларускую тэрыторыю, што Беларусь агрэсар, і тым больш, каб Украіна лабіравала, каб менавіта такая ж хваля інфармацыйная з'яўлялася на прасторах Еўропы і Злучаных Штатаў, тады б это магло сведчыць пра тое, што нешта рыхтуецца.
А інакш это ўсё, ну, это, ну, фельштынскі, да, гісторык, ну, вот, ну, что тут сказаць. Это ўсё глыбока Теория, так? да, тэорыя. А глядзіце, некалькі разоў, у прынцыпе, вышэйшаму кіраўніцтву Украіны на стол клалі праект невялічкімі сіламі, невялічкім кантынгентам захапіць Калінінград і потым абмяняць яго на, скажем так, тыя украінскія землі, якія акупаваны. І што вы думаеце, чым это завершылася? Хаця аперацыя цалкам выглядае, скажем так, на ўзроўні, скажем так, недзе 3000 падрыхтаваных спецоў маглі б это рэальна зрабіць. Ну, але ж зверху як бы так няма каманды і, ну, слухайце, ніхто на это не пойдзе. Тым больш ніхто не пойдзе на это па Беларусі. Я пакуль не бачу. Я калісьці з адным як бы так высокапастаўленым чыноўнікам РНБО, як бы так, ну, мы добра знаёмыя, жартам кажу, это самае, пан генерал, я кажу, пазычце 4 дывізіі, потым вярну з працэнтамі. Ён задумаўся, кажа, ну, што я зраблю, калі там зверху это, яиц няма. Ну, за що купив, за то продав, да. Менавіта такая цитата і була. Так що, розумієте, я не бачу, каб Зеленський это сістэмны. Ён не той чалавек, які прыйшоў на рэвалюцыйнай хвалі, і не той чалавек, які мае вот такую неўтаймаваную пасіянарнасць. То бок ён уже даўно частка этой сістэмы, таму наўрад ці ён пойдзе на такія крокі. Евген, Слушай, так, пачакай клясачку, Евген. Паважаны гледачы, я нагадаю, што мы ў прамым эфіры працуем, і гэты стрым ідзе і на канале Пара, і на канале Радыё Рацыя. І я хочу нагадаць, што пішыце свае пытанні, калі яны у вас ёсць, першую чаргу да Сяргея, магчыма, можете і да нас напісаць з Евгенам пытанні свае. Самае цікавае, мы абавязкова гучым і адкажам на іх. І таксама ставце падабаечкі, падпісвайцеся на каналы, калі вы яшчэ не падпісаны, і самае галоўнае, калі для вас гэта бяспечна. Сергей, я вось хочу вам пытанне задаць ад нашых гледачоў. Можа, у вас ёсць якая інфармацыя? Тут пытаюцца пра Тацяну Мартынаву, чаму яе не пусцілі ў Польшу. Скажем так, закрытую информацию. Есть как бы такая информация, что в принципе вот эта заборона на уезд Мартыновой у Европы была все-таки инициирована Украиной. И Украина асцерагалася, что калі ёй спачатку предъявить как бы так вінавачанне в Украине, то она поспее уцячы в Европу. А зараз ее отсекли эту дорогу назад. Ну, але ж это все такое пакуль на ўзроўні як бы так, ну, прыватных размоваў, таму, ну, паглядзім, час пакажа. Таксама пытанне яшчэ, Сергей, ад гледачоў пра Анджэя Падшобута. Пытаецца глядач наш, чаму ён хоча вярнуцца ў Беларусь, на вашу думку, і няўжо не разумее, што ў Беларусі ён нічога не зможа зрабіць? Што вы думаеце на гэты конт? Ну, я неаднаразова чуў, што ў прынцыпе, што да Падшобута была прапанова, што ён выходзіць з беларускай турмы яшчэ і гады 1,5 таму, амаль 2 гады таму. Але ж Падшобут на той момант патрабаваў, каб з ім разам выпусцілі мінімум 50 чалавек, якіх ён там, ну, побач з сабой бачыў. І другое, што ён патрабаваў, каб ён застаўся ў Беларусі. Таму што ён любіць свой сваю родную Беларусь, да, свой родны Гродно. І ён хоча жыць у сябе на радзіме фактычна. Мы, напэўна, Евген, павінныя патлумачыць таксама, каб не проста трансляваць тое, што нам падкідваюць розныя медыа наконт Мартынавай там і іншых, удзельнічаць у гэтых гульнях, а таксама выказаць сваё меркаванне. Што адбываецца? Я скажу так, што я такі чалавек, от мяне цягне якіх-небудзь там, напрыклад, ромаў прыцягвае да мяне, вот ромаў-махляроў. Я не хачу кепска пра народ гаварыць, но аднойчы мне вцюхалі за $15 Sony Galaxy планшет, які каштуе нібыта $1000, да, а это кітайскі аналог за $15 быў, разумееце? А я паглядзеў, што там чэк Еўраопт, і падумаў, ну, у маскалёў скралі, ладно, куплю за $100, а яму цена 15, вы зразумелі. Также мне iPhone прадавалі калісьці. Я вёўся на гэта на все. То есть вот да мяне прыцягвае розных таких вот людзей дзіўных. Мельнікаву Анжеліку давала нам інтэрв'ю вот тут в этой сценаграфіі, дзе я сижу. Ну, спадабалася яна мне як спікер. Была ў такой цудоўнай шыкоўнай сукенцы. Вось.
І таксама Тацяна Мартынова давала інтэрв'ю, там нейкія былі выбары ў каардынацыйную раду. І скандалам скончылася эта размова, таму што пры ўсім пры тым, што яна стаяла на пазіцыях Украіны, там легіён, свабода Расіі, но яна катэгарычна адмаўляе там распад Расіі, вот такія пытанні. Яна абсалютна адмаўляецца там ад беларусіфікацыі, што беларуская мова павінна быць адзінай дзяржаўнай. Яна абсалютна абражае дзеячоў апазіцыі, такіх вот старую гвардыю апазіцыянераў беларускамоўных. Там Зенон Пазняк, не ведаю, тут Сергей Вераменко з беларускай хрысціянскай дэмакратыі быў. Вот такая пыхлівасць, задраны нос, такія маскальскія замашкі, я б сказаў. І пры тым чалавек, які абсалютна транслюе культурніцкія наратывы рускага міра. Ну, все адно, з улікам, што яна столькі часу знаходзілася ва ўкраіне, уявіць сабе, што яна з'яўляецца, ну, не знаю, нейкім агентам ФСБ атрымліваецца. Я не магу з гэтым пагадзіцца. Но зараз дакладна нейкая пашла хваля вот с этой Аліна Харысава. Сімпатычная дзяўчына. Вось, то, што она там что-то дала згоду на нейкую супрацу. Калі б яна дала згоду на нейкую супрацу і кагосьці бы залажыла, вы бы побачылі это. Ну, памылілася дзеўка, ну, бывае. Ну, чаму вы выперлі это в нашы нівы, там, в нібыта незалежныя медыа? Чаму вы праводзіце супраць іх аперацыю? Для таго, каб адвесці ўвагу ад больш буйных рыбаў з гэтых жа асяроддзяў. Вот такое маё меркаванне. Ведаеце, калі я гляжу, як некаторыя офісы і кабінеты рабілі праколы з рознымі чорнымі кнігамі Беларусі, планамі перамога, потым звесткі з гэтымі беднымі людзьмі, там беларускі гаюн траплялі да сілавікоў Беларусь і ў Мордар. Ну, я задумваюся, ну, вы спрыяеце зачыстцы беларускага плацдарма, робіце тое самае, што лукашысты, што ФСБ. У мяне ёсць пытанні да гэтых вось структур, і то, што нібыта вот в гэтых структурах знаходзяць вот такіх людзей, якія памыліліся, это выглядае падазрона, што даюць нейкіх дробных пешак, прыкрываючы больш буйных дзечаў. Як бы так падняў пытанне, от, напрыклад, мяне запытваюцца украінскія тэлеканалы, яны з натхненнем, ну, ім далі каманду вот, урачыста асвятляць сустрэчу Ціхановскай з Зеленскім. Я шчыра, я вот некаторыя каналы зноўку такі зараз адмовіліся ад кантактаў са мною, тому што я на пытанне, яны мне кажуць, вот, лідар беларускага народу, там это самая Святлана Ціхановская. Я кажу, слухайте, ну ты тэхнічны кандыдат быў, які это лідар? Ну, лідар это той, хто это самае, хто мае як бы так сілу, энергію, хто наратыў нясе, а Святлана нічога не нясе. Это просто як бы так проект. Вот глядзіце, на маё разуменне, зараз по таким же алгарытмах вырошчваюць для России такую же пазіцыянерку, это Юлію Навальную, да? Уся тая ж агентура СВР, якая раскручвала Ціхановскую по Еўропе, той же самы спул зараз задзейнічаны, яе раскручваюць. То бок, ну і будзе ў іх такі ж самы, такая ж калька Святланы Ціхановская, якая будзе ездзіць, сустракацца са ўсімі ўрачыста, і это абсалютна ніяк не будзе ўплываць на Пуціна ўнутры России, да? Так вот, на маё разуменне, я ведаю, што, напрыклад, украінцы, яны багата хто датычны да беларускага накірунку, яны таксама былі вельмі здзіўленыя, што сустрэча адбылася. І яны, напрыклад, так і выказалі, типа, навошта Зеленскі злуе Лукашэнку, таму што з Лукашэнка ж можа адкрыць другі фронт. Я нагадаю, што для украінцаў это асноўны аргумент. Каб, крый Божа, Лукашенко не адкрыў другі фронт. Так вот тут вот я параллельно як бы так супоставляю информацию. Памятаете, Лукашенко постоянно говорил про то, что на контакте с кіраўніцтвам Украины. Буданов, Кирилл Буданов, калі быў яшчэ кіраўніком, калі ён на острове быў, калі быў кіраўніком ГУРа, то ён таксама говорил, что ён з Лукашенком як бы ў контакте. Это абсолютная правда. Постоянно перыядычныя дэлегацыі беларускіх афіцераў наязджаюць у Кіев, ну і вырашаюць, уласна, як жыць далей.
каб уласна беларусы не былі ўцягнутыя ў вайну і каб, ну, в прынцыпе, калі што, пры выпадку перамогі Украіны яны маглі як бы так замолвіць: ну, вы ж памятаеце, мы ж з вами вот разам бухалі там гарэлку ў Киеве, да, у 25-м ці ў 24-м, да. То бок, вельмі нагадвае сітуацыю. То у мяне дзед, слаўны партызан быў, да. Так ён расказваў, як у 42-м годзе это Любань, рэчыцца, это ўсходняя Беларусь, вот у вёсцы збіраюцца за адным сталом партызаны, паліцаі і вырашаюць як бы так, як жыць далей. То бок немцы, немецкая ўлада — это немецкая ўлада, а вот нам тут жыць. Таму вот мне нагадвае, як паводзяць сябе беларускія спецслужбы з украінскімі, пастаянна камунікуючы, менавіта вот этих партызанаў з паліцаямі. Якраз мы вот эти русакі выступаюць у якасці немцаў, акупантаў чужых, а нашы вот тут вот сёння мы падзеленыя, мы з розных вёсак, але ж нам усё роўна трэба, скажем так, неяк выруліць, каб нас не нацкавалі адзін на аднаго. Разумееце, вот з гэтай логікі, у маім разуменні якраз і адбылася сустрэча Ціханаўскай, каб, крый Божа, у прынцыпе Украіна не выбрала які-небудзь іншы варыянт, якога-небудзь іншага лідара, як бы так, які сапраўды арганізуе і партызанскае движенне ў Беларусі, ўсё, і сапраўды зоймецца аднаўленнем канстытуцыйнага ладу ў Беларусі. А вот з Ціханаўскай яны могуць спаць спакойна, што Лукашенко, што Зеленскі, што ніякай шкоды ўсё роўна Ціханаўскай для вот рэжыма Лукашэнкі не будзе. Так што, ну, ёсць тут і такая версія. Давайте будзем з вами разумнымі людзямі і не будзем весціся, як гаворыць Яўген, просто на вонкавыя ўкіды, а будзем як бы так разумець сітуацыю знутры. Ну што ж, так, я нагадаю, што мы працуем у прамым эфіры, таму калі у вас ёсць пытанні да Сяргея, то пішыце ў чаце пад гэтым відэа. Я нагадаю, што трансляцыя ідзе на канале Радыё Рацыя, на YouTube-канале Пара. І, канешне, ставце падабайкі, падпісвайце, калі не падпісаныя. Для вас гэта бяспечна, бо бяспека — гэта галоўнае. Сяргей, я б яшчэ хацеў з вамі абмеркаваць выбары, якія адбыліся ў Арменіі, так, там парламенцкія былі, і там праеўрапейская партыя Пашыняна перамагае амаль 50% галасоў. А на другім месцы альянс «Моцная Арменія» прарасійскага мільярдэра Карапетяна. Сергей, ну што ж, Арменія адрываецца ад Расіі, яшчэ адна перамога Пуціна? Венесуэла я б сюды іх уключыў. Колькі яны грошай уклалі ў тую ж Венесуэлу, ва ўсё страчана, да? Ну. То бок можна прылічыць да перамогі расійскага МЗС і ўвогуле расійскіх спецслужб Грузію хіба. Ну, але ж я вельмі спадзяюся, што это таксама часовая з'ява. Праўда, загаварылі пра стварэнне аналага саюзнай дзяржавы паміж Расіяй і Грузіяй, менавіта па аналагу як Беларусі і Расіі. І пры этом грузінаў купляюць тым, што тады вернуць вам назад і Абхазію, як бы так, ну і другі рэгіён, які адкусілі ад Грузіі. Ну, не ведаю, вот это хіба адзінае ў іх, дзе пакуль ёсць нейкія поспехі. Ну і Пуцін усё ж такі ён плануе сустрэчу, ўжо ішла размова пра сустрэчу з Пашынянам, але ж толькі пасля падвядзення вынікаў, таму што Пуцін хоча разумець. Мы тут з вами мусім таксама разумець, што да гэта Пашынян пры ўсёй рыторыцы, ён усё ж такі вот знешняя палітыка Арменіі Калегі, а вы мяне чуеце і бачыце? Ну вось, не магу адбіцца ад ворагаў, вы разумееце? І ты можаш Таму проста гаварыць. бачыць мяне? Калегі, дык я все-таки, вот Арменія, не Арменія, вы мне даруйце, калі ласка, я больш па ядзерных выбухах, значыцца, вайне, там, спусташэннях,
то я хочу спытацца. Вот я бачу просто вот, адчуваю, Святы Дух падказвае, канец, дэстабілізацыя ў Расіі будзе. Не можа быць інакш. Што все-таки пачнецца ў Беларусі? Вот Крым, уцякаюць з Крыма расійскія ваякі. Да чаго гэта прывядзе на тэрыторыі Беларусі? Таму што, Сергей, я все разумею. Сёння украінцы не хочуць другого фронта. Но яны ж ведаюць, што 1000 кіламетраў мяжы з Беларуссю. Ну, там стратэгічныя пытанні на будучыню. Адкуль быў наступ? Ну што тады пачнецца, вот калі яны вызваляць Крым? Што ў Беларусі пачнецца? Да чаго это прывядзе? Ну явна, вот мы хутка будзем назіраць працэс. Ну, ва ўкраіне ёсць некалькі плыняў. Адна з плыняў, як бы, калі мы ўзгадаем 23-24, калі там марылася пра контрнаступ, да? Тады ўжо алігархі як бы пачалі паглядаць на мапу Беларусі, на карту Беларусі, шукаючы, што там ёсць карыснае, што можна было прыбіць у першую чаргу. Ну і, скажем так, пачалі прывучаць беларускую супольнасць у тым ліку да таго, што Беларусь мусіць выплачваць рэпарацыю ў краіне. Ну і тут, у прынцыпе, вельмі прыкра было назіраць, як, скажем так, і частка беларускіх былых ваяроў, якія зараз цалкам адышлі, заплатила. Мы больш за 60 лепшых беларусаў палегла за Украіну. Покажите мне хотя б аднаго украінца, які загінуў за Беларусь. І вот гэты аргумент, як бы так, на пэўным час ён падзейнічаў, як бы так, той бок заткнуўся, што называецца. Ну, але ж гляжу, зараз час ад часу ўсё ж такі зноўку у іх узнікае, як бы так, ідэя, то, што вот прыватызаваць нешта. Ну, я вам скажу так, пасля таго, як Украіна стане пераможцам у гэтай вайне, вельмі, конечно, добра, каб это адбывалася разам. Союза, прынамсі збліжэння. І я думаю, што ў прынцыпе, што пасля вайны мы як бы так зможам, нашыя два народы, як бы наладзіць узаемаразуменне паміж сабой, і як бы я думаю, што мы будзем дастаткова блізкімі. Таму што паглядзіце на ўсю нашу гісторыю, ну мы ж заўсёды былі разам па сутнасці. Вот нас з Украінай якраз у прынцыпе нічого не раздзяляе. Там былі, конечно, этапы, калі, вот, напрыклад, это, по-моему, казакі-наливайкі прыходзілі на Гомельшчыну там аказачваць. Ну там, правда, Радзівіл вельмі хутка пасадзіўшы на калы тых расказачыў усю эту справу. А вот так вот больш глобальных, як бы так, нейкіх супрацьстаянняў паміж беларусамі і украінцамі ніколі не было. Таму як бы вот такую вот праблему, як зараз разгойдываюць паміж Польшчай і Украінай, у нас, я думаю, што ніхто не знойдзе нават самых злобных суседзяў. 1067 год, калі спалілі Менск, за часы, калі быў слаўны Полацк, Усяслаў Полацкі, Усяслаў Чарадзей, штосьці ён там не паладзіў з кіеўскім князем і ягонымі братамі, Яраслававічамі, сыны Яраслава Мудрага. Яны прыйшлі, спалілі гістарычны Менск. Ну, такія часы былі, это не то, што штосьці кепскае хацелі зрабіць, такія былі паняцці ў 1067 годзе. І праз нейкі час паланілі Усяслава Полацкага. Пасадзілі яго ў астрог, і праз нейкі час да Кіева падышлі полаўцы. І кіеўскі князь уцёк з Кіева, а кыяне папрасілі Усяслава Полацкага наша стаць іхным князем. І ён прабыў колькі 9 месяцаў, здаецца. І калі вярнуўся іхны князь, хто ён там быў? Яраслававіч, Святаслаў, по-моему. То Усяслаў Полацкі просто взяў, адышоў полацкае княства, вярнуўся дадому. Вот такі быў канфлікт. Напэўна, няма проста аналагаў этаму канфлікту ў сусветнай гісторыі.
Ну, нам чужога не трэба. Усяслаў, ён же ж, як бы так легенды хадзілі, што ён у дзень кіраваў у Кіеве, а ноччу ваўком бег да сябе ў Полацак. То бок родная зямля, яна ўсё ж такі Евгения, а як вы думаеце, штосьці ў нас пачнецца ці не пачнецца? Вы адчуваеце ў паветры подых пераменаў у той момант, калі ніхто в іх не верыць? Вы чалавек, які многае бачыў у жыцці. Адна фільмаграфія не змяшаецца на старонку А4. Чалавек, які ў тым жыцці ведаў генералаў і палкоўнікаў. Што ж здарыцца, калі да нас пачнуць ламіцца, каб увайсці ў склад Беларусі Невельшчына, Смаленшчына, частка Пскоўшчыны? От што рабіць увогуле? Што это будзе? Евген, ну я скажу адразу, што ў мяне няма такога геніяльнага таленту канспіралогіі, які ёсць у вас. У вас паўсюль здрады, паўсюль агенты, паўсюль хутка штосьці зменіцца. Мне падаецца, што, канешне, зменіцца. Усё зменіцца, ўсё будзе, але трэба гэтага дачакацца. Што гэта адбудзецца заўтра, я не ўпэўнены, але гэта абавязкова будзе. Я яшчэ гадоў 7 таму назад казаў, 6, што 10-30 год. Паглядзім, наколькі я аказаўся правы. Евгения, вам, землянам, не зразумець, а нам, прыхаднем з 8 галактыкі, ну вот такі вот ён свет. Дарэчы, Бог адзіны там і тут. І там Ісуса Хрыста прызнаюць. Вось, Сергею, от чэмпіянат свету по футболе пачынаецца. Увесь свет Рэчы, будзе... праз 10 хвілін трэба зараз ужо ўключаць тэлевізары. Да, шкада, што ў Злучаных Штатах там і ну, на тым кантыненце, дзе я пэўны час таму жыў. Ну, іншапланетянін. Мне планета, ведаеце, для сабакі кіламетр не круг. Вось няма на гэтым свяце Беларусі. І шмат на якіх святах Беларусі няма. Спорту гробілі, все ўгробілі, шоу-бізнес. Просто вот кошмар. Калі ў нас свята пачнецца, ёсць увогуле нейкі пазітыў? Адыграем мы пазіцыі, як у вялікім княстве літоўскім яшчэ ў 15 стагоддзі. Славянскі базар хутка пачнецца, Евген. Сергею, вот Сергей ездзіў на Мачу Пікчу, і ён вот раскажа, ці ёсць в этом ва ўсім нейкі пазітыў. Слушайте, ну позитивы это самое белорусская, старолитовская, наша ВКЛовская традиция, памятаете, старины не рушить. На жаль, мы не тыя крэатыўныя, якім увесь час хочацца нешта мяняць. Мы якраз вот стабільныя, это самае нам ну, можа і не так усё як бы хацелася, але ж ну вот лепш, калі яно будзе стабільна, спакойна. Таму я лічу, што і Лукашенко тут грае сваю пэўную ролю. Разумееце, вот калісьці абмяркоўвалі, скажем так, гадоў 15 таму, от што было б, калі б на тых выбарах, напрыклад, перамог Зянон Пазняк. Не Лукашенко, як бы так Москва падтрымала, а менавіта нейкім цудам вот Москва схібіла і вот Пазняк прыйшоў да ўлады. То ў Беларусі, ну, памятаеце, быў такі ў Грузіі звят Гамсахурдзе. То я думаю, Беларусь бы уже спознала тады вот эту грамадзянскую войну и откол кавалак, як бы гру готовила на нашей территории якраз эту едвость, да? То бок стары от якраз нейкія рашучыя змены. А вот якраз для кансерватыўнага беларуса Лукашенко даў тое, што ну дай бог, калі мы сапраўды не ўступім у вайну, калі Беларусь міне як бы так гэты этап, то ну вот прынамсі вот у гэтым хаця б будзе нейкая карысць Лукашэнкі. Мы можам сказаць, што зможам сказаць, што вот дзякуючы вот этому вот не вельмі абсалютна недэмакратычнаму чалавеку мы ўсё ж такі ўтрымалі народ ад скатывання ў вайну. Дай бог, каб яно так і было, бля. Это сябры, не сябры, сябрамі не назовешь. Спецслужбы замучылі ў каментарах, блин, просто зрэзалі патэнцыял з іх каналаў, дзе я ўдзельнічаю. Сергей, пасля нашай трансляцыі пра Мазыр, калі мы выкрылі іхныя планы,
Вось, экстрэмістамі прызналі. Но пасля таго, што от ты зараз сказаў, можа быць, адмяніце гэты экстрэмісцкі статус і нам па ордэну. Евген, Францішку Скарыны. ва ўсім ёсць два бакі. Мы, у прынцыпе, была магчымасць, мы як бы так папярэдзілі Беларусь, каб не была ўцягнутая ў вайну, таму што трэба разумець, незалежна ад таго, па які бок мяжы мы жывем, мы беларусы, і нас не так багата. І нам, у прынцыпе, для таго, каб адбіцца ў перспектыве ад Масквы, нам трэба, каб мінімум частка сілавікоў была на нашым баку, каб якраз гэтыя сілавікі як бы так сталі гарантам таго, каб Беларусь. Евгенія, а колькі людзей глядзяць наш стрым? Там у вас напісана? ...56 на рацыі. Для першага стрыма, падаецца, гэта цудоўныя паказчыкі. 180 тысячаў? Мільёнаў. Просто людзей 180? Вы жартуеце? А колькі там Фідель Кастра Батісту скідываў? Колькі іх там зайшло на Кубу? 50 з нечым. Божа, мне страшна за маю будучыню. Евгенія, вы хацелі скончыць гэты выпуск. Я бы хацеў усім сказаць вялікі дзякуй, што вы далучыліся. Я спадзяюся, што першы блін не атрымаўся комам. Так, былі праблемы з гукам, я бачыў гэта ў каментарах, але я спадзяюся, што мы гэта выправім, і ў далейшым ужо не будзе гэтых праблемаў, і будзем абмяркоўваць падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Амен, спасі ўсіх Гасподзь. Сергею, што вы хочаце сказаць на развітанне? Я аптымістычна гляджу, я не бачу ядзерных апакаліпсісаў, край Божа. Я спадзяюся, у прынцыпе, Макрон для таго і прыязджаў, у сэнсе прысылаў свайго кіраўніка выведкі папярэдзіць Лукашэнку, што калі, край Божа, будзе нейкі пуск Расіі тактычнай ядзеркай нават па ўкраіне, то якраз Францыя, як уладальніку ядзернай зброі, будзе вельмі ласа адказаць якраз па беларускай тэрыторыі. Каб напрамую не ўваходзіць у сутыкненне з Расіяй, менавіта, але ж пры гэтым перадаць месседж ад НАТО менавіта для Расіі. Да. То бок Лукашенко, разумееце, ён часам бывае як дзіцё малое. Ён сам сабе прыдумаў тое, што на краіну, якая мае ядзерную зброю, на яе ніхто не нападае. Ну і ён же ж перыядычна, паколькі мы з вами ўсе, я маю на ўвазе разам усіх беларусаў, і на дыяспары, і ўнутры Беларусі, паколькі мы яму дазваляем у сябе на шыі сядзець, то яму як бы так пастаянна пачынаем роіцца перспектыўнасць варыянту северакарэйскага. Ён марыць пра тое, што ён такую ж дынастыю зробіць. Ён перадасць уладу Віктару, а Віктар Нікалаю, і будуць Лукашэнкі тут цараваць да скону дзён сваіх, і толькі дзякуючы ядзернай зброі. І ён же ж быў настолькі паверыў, што сам сябе пераканаў, што это нам не Расія перамяшчае сваю, а нам аддаюць тое, што мы перадалі пры развале Савецкага Саюза Беларусь па Будапешцкаму мемарандуму. І зараз ён, разумееце, ён у прынцыпе з гэтым дагуляўся. Это ж такі вялізны траянскі конь. Таму што зараз Расія заўсёды можа ўвесці свае войскі пры транзіце ўлады, які не будзе падабацца Расіі, патлумачыўшы міжнароднай супольнасці, што яна это робіць выключна для таго, каб ядзерная зброя не попала ў рукі нехарошых людзей. То бок, разумееце, тое, што я сказаў, што дзякуючы Лукашэнку быццам бы мы, беларусы, не ўцягнутыя ў вайну, але ж пры гэтым ягоная бездарнасць часам, і я не ведаю, як это захапленне нейкімі сваімі нейкімі такімі прыдумкамі, яно прыводзіць да таго, што Беларусь рэальна можа стаць ахвярай. Але ж я вельмі спадзяюся, і я гляджу больш аптымістычна, чым спадар Евген, да. Я не адчуваю, што прямо надыходзяць уже это ядзерныя апакаліпсісы. Я веру якраз у пазітыўную будучыню, і я веру ў тое, што мы вернемся ў Беларусь, і тое, што мы створым новую Беларусь з новай выбарчай сістэмай, дзе мы ажывім усе это сацыяльныя ліфты, дзе ўлады прыйдуць жывыя, нармальныя людзі, а не нафталінам, якія смярдзяць. У это я веру. І таму шчыра гавару, жыве Беларусь і жыве вечна. Ну што ж, шчыра сказаць, Сергей, пазітыў перамог падчас гэтага стрыма 2-1. Так што ўсё будзе добра. Сустрэнемся ў бліжэйшы час таксама. Я спадзяюся, такой самай добрай утульнай кампаніі, і паразмаўляем так лампава і абмяркуем усе падзеі, якія будуць адбывацца ў Беларусі па-за яе межамі. Жыве Беларусь! Жыве вечна, Евгенія.
Но давай не будзем утойваць ад нашых шаноўных гледачоў. Чаму мы пачалі рабіць? Пераходзім на стрымы. Чаму мы пераходзім на стрымы? Наперадзе гістарычны момант. Каб хутка аператыўна выходзіць в эфір, там нічога не манціраваць. Пра што мы ведаем, шаноўныя гледачы, пра тое, што будзе адбывацца. І гэтыя стрымы не проста так. Але сёння я хочу сказаць, пакуль мы яшчэ ў такой слабай пазіцыі, ёсць групка людзей, вот этих вот ботаў, якія працуюць на спецслужбы, якія грохнулі канал Пара, закідалі скаргамі, збілі нам 4 разы праглядальнасць. Я ўж пра каго ведаю, як на вас выйсці. Пад пякельным летнім сонцам дзьме ветер перамен. Таму я так загарэў менавіта, а не таму, што нейкія мара і курорты. Калі мы вернемся дадому, я знайду вот кожнага, хто нам гадзіў. Папусціцеся, не рабіце гэтага. Папусціцеся, не рабіце гэтага. Займіцеся іншымі, падкантрольнымі вам. Жыве Беларусь! Можна выключаць, але...